Вечар, паважаныя дэлегаты і дэлегаткі Каардынацыйнай рады трэцяга склікання. Вітаю нашых гледачоў. Спадзяюся, што ў нас ужо ідзе стрым. Сёння у нас на парадку дня толькі адно пытанне, але гэта пытанне важнае, якое вынесла фракцыя «Незалежныя беларусы», і ініцыятарам менавіта выступіў спадар Аляксандр Лахвіч Наукович. Сёння мы будзем разглядаць прэзентацыю законапраекта аб прызнанні інтэрвенцыі Расіі ў Беларусь і ўсталяванні гібрыднай формы акупацыі. Вітаю, спадарства. Адразу хочу попросить выбачэння, що не часто бываю у нас на паседжаннях. Зараз знаходжуся ва Ўкраіне і, ну, часу не мае. Ну, ось прыехаў як добраахвотнік. Таму я вельмі паспрабую сцісла, але асноўнае давесці, што я думаю. Ось поўны праект я закідаў і ў сакратарыят, і ёсць спасылка, да, там просто на 16 сторонак. Я сёння раскажу асноўнае. Вітаю, спадарства. Прапаную вылучыць 10 хвілін вашага часу і уважліва азнаёміцца з маімі прапановамі. Згодна з пунктам 1.1 статута, Каардынацыйная рада створана з мэтай захавання суверэнітэту і незалежнасці Рэспублікі Беларусь. До нас, чальцоў КР, пытанне: захаванне якога суверэнітэту? Калі сучаснага, то дзякуй, я супраць. Калі у нормах міжнароднага права, вымушаны расчараваць: мы яго ўжо страцілі. Зараз мы павінны прыкласці ўсе сілы, каб аднавіць суверэнітэт і незалежнасць нашай краіны Беларусі. Я вайсковы чалавек, і для мяне абарона межаў суверэннай дзяржавы не пусты гук. Таму я прапаную пачаць з надзвычайна важнага дакумента, з базы любой дэмакратычнай дзяржавы, пачаць легальны працэс адносна аднаўлення суверэнітэту Беларусі, а менавіта прызнанне Беларусі залежнай ад Расіі праз інтэрвенцыю і ўсталяванне новай формы гібрыднай акупацыі. Я патлумачу тэрміналогію. Тэрмін «інтэрвенцыя» трактуецца як ваеннае, палітычнае ці эканамічнае ўмяшэнне адной ці некалькіх дзяржаваў ва ўнутраныя справы іншай краіны, парушаючы яе суверэнітэт. Зазначу, што ўсе віды інтэрвенцыі несумяшчальныя са статутам ААН і забароненыя міжнародным правам. Безумоўна, могуць раздацца такая спрэчка, што Беларусь не з'яўляецца акупаванай па класічнай тэрміналогіі. Але я хочу, каб мы звярнулі увагу вось на што. Зараз по пунктах. Першы. Правадзімая палітыка кіраўніком акупацыйнай адміністрацыі Лукашэнкай цалкам накіравана на знішчэнне ўсяго нацыянальнага, што цалкам адпавядае паводзінам акупантаў на акупаванай тэрыторыі. Паўсюдна насаджваецца рускі свет як рукамі саміх расейцаў, так і рукамі калабарантаў і манкуртаў, якія падтрымліваюць расійскую уладу. Другі пункт. Беларусь поўнасцю эканамічна і палітычна залежыць ад Расіі, а нерухомасць і вытворчасць масава пераходзіць пад кантроль грамадзян Расіі. Наступны. 24 лютага 2022 году Расія пад выглядам гэтак званых вучэнняў выкарыстала тэрыторыю Беларусі для нападу на Украіну. Вучэнні «Саюзная рашучасць 2022» афіцыйна праходзілі ў перыяд з 10 по 20 лютага 2022 года на тэрыторыі Беларусі. Расійскія войскі павінны былі пакінуць тэрыторыю Беларусі 20 лютага. Всё, кропка. Але гэтага не адбылося, і такім чынам расійскія войскі цягам яшчэ 4 дзён спакойна сцягвалі ваенную тэхніку да межаў Украіны. Не ведаць аб гэтым Лукашэнка не мог. Расія забавязана была вывесці войскі з гэтак званых вучэнняў, а кіраўнік акупацыйнай адміністрацыі са сваімі халуямі не прыняў ніякіх крокаў, каб перадухіліць самую маштабную вайну ў сучаснай гісторыі. Наступны пункт. Сёння тэрыторыя Беларусі і нашыя грамадзяне выкарыстоўваюцца для вытворчасці боепрыпасаў, тэхнікі, абмундзіравання і іншага для патрэб расійскай арміі. Наступны. На тэрыторыі Беларусі быў выведзены асабовы склад групы «Вагнер», і частка гэтых людзей да гэтага часу знаходзіцца там. Да гэтага часу на палігонах Беларусі праходзіць падрыхтоўку ВС Расіі. Наступны. 30 жніўня 2024 года Лукашэнка, будучы кіраўніком акупацыйнай адміністрацыі, атрымаў вышэйшую ўзнагароду свайго гаспадара Расіі, ордэн Андрэя Першазваннага, які выдаецца толькі за выключныя заслугі, якія спрыяюць росквіту, велічы і славе Расіі, забеспячэнню яе нацыянальнай бяспекі і суверэнітэту. А 12 снежня 24 года Бастрыкін уручыў Лукашэнку медаль за вернасць службоваму абавязку, што ў чарговы раз падкрэслівае, у чых інтарэсах працуе дыктатар. Наступны пункт. Існуе пагроза таго, што Расія размясціла на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь ядзерную зброю і цалкам кантралюе. Мы ўжо назіралі і назіраем падобнае ва Ўкраіне, дзе праз інтэрвенцыю часткі ўсходу Украіны зараз вядзецца шырокамасштабная вайна. Гэтая краіна прайшла праз інтэрвенцыю, гібрыдную форму акупацыі з 2014 года по 2022 год. І на сёння амаль 25% тэрыторыі краіны знаходзяцца пад класічнай акупацыяй. Падобнае мы зараз назіраем у Малдове і Грузіі, дзе Расія выступае інтэрвентам і акупантам, пакольку парушыла суверэнныя межы гэтых краінаў: Абхазія, Паўднёвая Асеція, Прыднестроўе. Краіны знаходзяцца па факце пад гібрыдным уплывам краіны інтэрвента. Непрыхаваны пачатак інтэрвенцыі Расіі Беларусі адбыўся яшчэ ў далёкіх 90. 1996 годзе адбыўся другі рэферэндум, які выклікаў палітычны крызіс у Беларусі. Рэферэндум аб змяненні рашэння Канстытуцыі, якое пашырала паўнамоцтвы прэзідэнта і змены тэрміну кіравання. Беларуская апазіцыя выступіла супраць, што прывяло да крызісу і абвастрэння ў адносінах з парламентам. Для вырашэння крызісу ў Мінск прыбыла дэлегацыя з Расіі, якую узначальваў тагачасны прэм'ер-міністр Віктар Чарнамырдзін. Было заключана пагадненне, у якім Лукашэнка адмяняў свае ўказы, якія дэкларавалі юрыдычную абавязковасць вынікаў рэферэндуму. А Верховны Савет адклікаў з Канстытуцыйнага суда і спыніў справу аб парушэнні прэзідэнтам Канстытуцыі. Пагадненне было парушана. Лукашэнка распусціў Верховны Савет і змяніў яго на двухпалатны парламент, падкантрольны яму. А 23 лістапада 96 года Лукашэнка заявіў аб абавязковасці рашэнняў рэферэндуму. Многія дзяржавы і міжнародныя органы не прызналі афіцыйныя вынікі рэферэндуму і аб'явілі іх незаконнымі. Расія жыве па прынцыпе «калонія не мае права развівацца», але Расія вораг. І мы не калонія. Беларусь еўрапейская краіна і павінна быць у кластары цывілізаваных суседзяў. Прызнанне інтэрвенцыі, а далей і ўсталяванне новай формы гібрыднай акупацыі краінай-інтэрвентам Расіі на міжнародным узроўні па сітуацыі ў Беларусі можа прывесці да якасных пазітыўных наступстваў для нашай краіны і міжнароднай супольнасці. Вось некаторыя з магчымых пазітыўных наступств. Першае: абарона суверэнітэту Беларусі. Грамадзяне Беларусі адзіная крыніца улады і носьбіт суверэнітэту. Адзін з інструментаў абароны суверэнітэту — прызнанне інтэрвенцыі і адпаведная рэакцыя і беларусаў, і міжнароднай супольнасці. Другое: прызнанне правоў Беларусі на самаабарону. Згодна статуту ААН мы маем права на самаабарону. Да нас пытанне, чаму мы яшчэ не запусцілі гэты працэс, але я сёння тут роўна дзеля гэтага. Я даважу да грамадскасці, што Беларусь перадусім, і мы выкарыстоўваем кожную магчымасць. Трэцяе: судовы пераслед на міжнародным узроўні. Хто датычны да інтэрвенцыі, хто спрыяў інтэрвенцыі, хто падтрымліваў краіну агрэсар, павінен адказаць за зламаны лёс мільёнаў. Чацвёртае: палітычная і дыпламатычная ізаляцыя краіны агрэсара. Нам патрэбна дабівацца немагчымасці краіны інтэрвента ўплываць на палітычныя, эканамічныя, ваенныя рашэнні ў Беларусі. Пятае: падтрымка палітычных дэмакратычных сіл і рэформаў у Беларусі. Цяпер я правяду не аспрэчныя факты на карысць інтэрвенцыі Расіі ў Беларусь. Палітычная інтэрвенцыя: дамовы ў рамках саюзнай дзяржавы краіны у канстытуцыю 1995 года, 96 года, 2004, 2022. Ваенная інтэрвенцыя: вайсковыя базы РФ на тэрыторыі Беларусі, сумесныя вайсковыя вучэнні і прысутнасць расійскіх войскаў, кантроль паветранай прасторы Рэспублікі Беларусь і вайсковы кантроль з боку РФ. Эканамічная залежнасць: залежнасць ад энергарэсурсаў і крэдытная залежнасць з неабходнасцю рэкруктарызацыі дзяржаўнага долгу. Пагроза развязвання грамадскай вайны пры падтрымцы рэжыма РФ. Амбасадар РФ у Беларусі Барыс Грызлоў заявіў, што Расія акажа дапамогу Беларусі выпадку пратэстаў пасля прэзідэнцкіх выбараў 2025 года. Інфармацыйны і медыйны ціск, выкарыстоўванне і агрэсіўная прапаганда, моўная асіміляцыя, русіфікацыя, культурная экспансія і іншае. Міграцыйны крызіс. Міграцыйны крызіс на мяжы Польшчы, Літвы і Латвіі з боку Беларусі адбыўся яшчэ ў 21 годзе і застаецца адной з найбольшых бяспечных і гуманітарных праблем для краін Балтыі і Польшчы. Дакладна вядома, што дастаўкай гэтых званых мігрантаў займаецца Расія. Удзел у вайне супраць Украіны. Ў 2022 годзе Расія выкарыстала тэрыторыю Беларусі для пачатку ваеннай аперацыі ва Ўкраіне, што сведчыць пра прамы кантроль над вайсковай інфраструктурай краіны. Спадарства, лічу важным для дальнейшай працы ініцыяваць галасаванне ў рамках Каардынацыйнай рады па пытаннях прызнання інтэрвенцыі Расіі ў Беларусь. Ініцыяваць галасаванне ў рамках Каардынацыйнай рады па пытаннях прызнання новай формы гібриднай акупацыі. Скептыкам адносна правамоцнасці ўвядзення новых тэрмінаў нагадаю, што, напрыклад, паняцце «генацыд» упершыню ўзнікла, яго, дарэчы, увёл беларус, нараджэнец у Беларусе Рафаэль Лемкін. Дык вось, з'явілася гэты тэрмін ажно ў 1944 годзе. І зараз гэта норма, замацаваная канвенцыяй. Але гэта не сведчыць, што да таго часу не было генацыдных войнаў. Прыйшоў час вызначыць інтэрвенцыю і запрапанаваць свету новы генезіс. Тэрмін «гібридная форма акупацыі». Гібридная форма акупацыі ў рамках міжнароднага права дае магчымасць блокировать на самом пачатку любы намер вынішчыць этнас праз гібридную форму, напрыклад, легальнае прызначэнне акупацыйнай адміністрацыі, узброеныя канфлікты на падставе ісконнай мовы і іншае. Я настойваю на неабходнасці давесці да кожнага, што суверэнітэт Беларусі не толькі за статутам ААН і за кожным, а за кожным сумленным грамадзянінам Беларусі. Беларусь перадусім! Дзякуй за увагу. Дзякуй вялікі, спадар Александр. Пачынаем пытанні. Калі ласка, падымайце руку, калі хацелі падрэагаваць на выступ спадара Александра. Ліза Пракопчык, «Моладзевы наступ». У мяне некалькі пытанняў насамрэч, калі не кранацца як бы сутнасці дакумента, то пытанне, напэўна, першае такое: навошта пішацца такая заява? То бачу нейкага уплыву гэтай заявы для унутрыпалітычнай сітуацыі ў Беларусі і бачу негатыўныя наступствы для знешнепалітычнай як бы Ну, давайте сітуацыі. У тым паступова, сэнсе- давайте паступова пытанне, я буду адказваць. Першае пытанне ўсё ж таки якое? Дзеля чаго ўвогуле гэты праект? Ну так, якая як бы мэта, што, Ну, так. што мы можам дасягнуць, як бы, калі мы прымем гэтую заяву? Я зразумеў. Глядзіце, дзякуй за пытанне, па-першае. Глядзіце, вайна скончыцца ў любым выпадку. І з цягам часу падымецца пытанне Беларусі, па які бок яна была. Я ведаю, што ў Верхоўнай Рады Украіны ёсць два законопроекты, дзе Беларусь альбо акупавана, ну, ці пад уплывам Расеі, ці яна выступае як саагрэсар. Дык вось, каб не плаціць кантрыбуцыі і рэпарацыі, мы можам прыняць тое, што Беларусь акупавана. Яна так, я згодны, не трапляе пад тэрмін класічнай акупацыі. Але, спадарства, тут я хочу звярнуцца да ўсіх, разумееце, тэрміны, якія былі заснаваны ў 19-20 стагоддзі, яны не заўсёды могуць падысці до 21 стагоддзя. Мы бачым, які моцны уплыў зараз мае Расея на Беларусь і да чаго гэта прыводзіць. Я у сваім законапраекце я спрабаваў патлумачыць і вось зачапіць кожны такі момант. Ось. Ну, калі так коротенько, калі падымецца пытанне Беларусі, то хацелася б, каб ўсё ж таки людзі не былі адказныя за тое, што не хацелі. Ну, вось тут у меня якраз маё другое пытанне было звязана з кантрыбуцыямі, рэпарацыямі, як бы патэнцыйнай мірнай дамовай, тому што, як мне падаецца, я не экспертка, але все ж таки кантрыбуцыі, рэпарацыі — гэта частка мірнай дамовы, так, хто каму што павінен за тое, што адбылося. І вось тут у меня такая, ну, не ведаю, перадасцярога, што калі мы кажам, што Беларусь была ўвесь гэты час акупаваная, ці будзе ўвогуле тады Беларусь ці беларускае прадстаўніцтва прымаць нейкі ўдзел у гэтых мірных перамовах? Таму што, ну, Беларусь сапраўды з'яўляецца як бы нават калі не актарам паўнавартасным, так, але пэўным бокам у гэтым канфлікце. І так, я тут просто як бы прапаную трошкі далей пра гэта падумаць. І я адразу тады задам пытанне: ці плануецца ў такім выглядзе прымаць гэтую заяву, ці гэта просто вось тое пытанне, якое вы агучылі, што там мы прызнаем інтэрвенцыю Расеі ў Беларусь, ці гэта вось мы той тэкст заявы, які чыталі, які на канале вісіць, гэта вось тое, за што мы будзем галасаваць. Ну, глядзіце, я увогуле разбіў на два, таму што я яшчэ раз, я разумею, што Беларусь не трапляе пад класічную акупацыю, таму я разбіў на два пункты. Першы — гэта прыняццё інтэрвенцыі Расіі ў Беларусь. Як по мне, гэта факт. Ну, ось. Я прапаную за гэта прагаласаваць, ну, хаця бы вынесці на галасаванне, ці цікава гэта тэма ў Каардынацыйнай радзе. Другая будзе увесці новы тэрмін «гібридная акупацыя», і я прывожу таксама факты, чаму Беларусь можа трапляць пад гэта. Але такога яшчэ самога тэрміна не мае, таму мне трэба, я б нават сказаў, падтрымка Каардынацыйнай рады, што калі беларусы зацікаўлены ў гэтым, да, то тады можна працаваць далей. У мяне ёсць і рэзалюцыя, просто я яшчэ не скідаў яе ў сакратарыят, як яно будзе выглядаць всё. Дзякуй вялікі. Я хацела паправіць, што мы ўвесь час блытаемся ў паняццях. Мы выкарыстоўваем словы «заява», «дэкларацыя», «законапраект», «рэзалюцыя», і ўсё гэта розныя дакументы, а тое, што мы бачылі, гэта хутчэй тлумачэнне да нейкіх тэзісаў. Ну так, глядзіце, насамрэч мне цікава тое, што як адрэагіруе на гэта Каардынацыйная рада, тобто пра інтэрвенцыю асобна і ці вартыя мы уводзіць новыя тэрміны. Як лічаць чальцы Каардынацыйнай рады: ёсць гібридная акупацыя ці не мае яе, ёсць інтэрвенцыя ці не мае яе? Дзякуй вялікі. У нас наступныя яшчэ тры рукі. Першы — Александр Клачко, калі ласка. Дзякую. Вітаю ўсіх. Перша, сама ідэя, якую выдвігае, прасоўвае Александр Наукович, цалкам мне пасуе, і я падтрымліваю гэтую ідэю. Я лічу, што нам, беларусам, трэба вызначыцца, ну, у якім стане зараз знаходзіцца наша краіна. Або калі гэта не зробім мы, за нас гэта зробяць іншыя краіны. Хочам мы гэтага ці не хочам, і без нашага ўдзелу. А тое, хто мы, суагрэсар, як адзін варыянт, як Александр уже казаў, альбо мы знаходзімся пад гібриднай акупацыяй, подвергліся інтэрвенцыі з боку Расіі. Мне больш пасуе, і я лічу шчыра, што, ну, у прыватнай беседзе я могу сказаць, што Беларусь наогул акупавана, да? Але я разумею, што ёсць міжнароднае права, і там можна падымаць пытанне о статусе гібриднай акупацыі і ўвядзення такого паняцця. Я лічу, што гэту прапанову трэба разглядзець больш дэтальна з кропкі гледжання нарматыўных міжнародных прававых актаў. Вось, і удакладніць у некаторых момантах і пасля гэтага вынесці на галасаванне нашай Каардынацыйнай рады. Прызнанне Беларусі знаходзішся пад гібриднай акупацыяй, пад інтэрвенцыяй Расіі адкрывае нам, ну, шмат магчымасцяў. Таму што пытанне ў мяне зараз па Александру Навуковічу: хто ён для сусвета? Тэрарыст, які змагаецца супраць суверэннай дзяржавы Беларусь, ці чалавек, які намагаецца яе вызваліць? Вось гэта галоўнае пытанне, на якія я шукаю адказ. І гэта ініцыятыва дапаможа вызначыцца з гэтым тэрмінам. Хто такі добраахвотнік, беларускі добраахвотнік Александр Навукович? Дзякую. Дзякуй вялікі, спадар Александр. Наступная рука у спадара Михаила Кирилюка. Перадаю мікрафон, калі ласка. Добрый дзень, шаноўнае спадарства. Цікавая заява, я яе падтрымліваю па сутнасці. Па-першае, мне здаецца, што самае галоўнае, яна адлюстроўвае фактычны стан рэчаў, да, ужо потым можна абмяркоўваць, ці гэта карысна, ці не карысна. Па-першае, трэба вызначыцца, мне падаецца, ці гэта праўда, ці не. І калі вось аналізаваць існуючы стан рэчаў, то мне, як праўніку, здаецца, што, на жаль, яна адлюстроўвае, да. Калі б мяне папрасілі падрыхтаваць дадатковыя аргументы у карысць гэтай заявы, я б сказаў бы, што ёсць яшчэ такі тэрмін, як каланізацыя, які досыць папулярны ў Еўропе і Амерыке, і змаганне каланізаваных народаў за сваю будучыню і незалежнасць — гэта, ну, Тренд апошніх стагоддзяў, да, можна там успомніць апошнія там, напрыклад, там медыйныя выступы там у парламенце, мне здаецца, Новай Зеландіі. Вось, ну і увогуле гэта тренд і для Афрыкі у тым ліку. І мы, мне здаецца, маем поўнае права казаць, што ў нас каланізацыя беларускіх зямель як аргумент з расійскага боку ідзе нават не з 91-го года, там не з 94, бо гэта так трохі дзіўна выглядае: вось мы аб'явілі незалежнасць, і ў які час, да, мы сталі залежнымі ад Расіі. Каланізацыя беларускіх земель, мы можам казаць, ішла з 1795 году, з таго момента, як беларускія землі, якія знаходзіліся ў складзе Рэчы Паспалітай, былі анексаваны Расійскай імперыяй. Да? Потым мы былі ў складзе Савецкага Саюзу, дзе таксама беларуская нацыя вынішчалася, гэтаму ёсць дакументальнае пацверджанне, той же 37 год, 39, калі вынішчаліся беларуская культура, беларускія паэты. І далей, далей, далей. Гэтаму дастаткова фактычных доказаў. І калі мы праводзім такую гістарычную лінію, то у нас, ну, мы бачым цалкам лагічную сітуацыю. Вось у нас наступіла некалькі год незалежнасці, і потым палітык, які з самага пачатку казаў, што яго палітычны курс — гэта аднаўленне сувязяў з Расіяй, ён зрабіў усё, што ён казаў, да. І тут добра вельмі вызначаны роля дамовы Саюзнай дзяржавы 1999 году, да, якая замацоўвала залежнасць эканамічную, ваенную, палітычную, дыпламатычную, да. І вось гэта таксама веха каланізацыі, і змяняўся статус беларускай мовы ў 96 году на незаконным рэферэндуме, таксама элемент каланізацыі. Што датычыцца змены тэрмінаў, я таксама падтрымліваю, бо у нас там некалькі год назад і не было такога агульнаўжыванага тэрміна «гібридная вайна», а зараз ён агульна ўжываецца. Вось там не так даўно у нас казалі, што няма шанса прыцягнуць Лукашенко да адказнасці ў Міжнародным крымінальным судзе, а зараз вось нават і урад Літвы ў гэтым больш перакананы. Таму у мяне хутчэй зварот да усіх дэлегатаў Каардынацыйнай рады: калі нехта бачыць нейкія сур'ёзныя абгрунтаваныя аргументы супраць гэтай заявы, то, напэўна, самы час іх агучыць. І што яшчэ? І гэта вельмі важна, таксама адзначана, што гэта паказвае статус беларускіх камбатантаў, якія зараз ваююць у Украіне, да, хто яны з боку міжнароднага права. Калі у нас будзе прызнанне вось гэтага дакумента на нейкім там дэкларатыўным палітычным узроўні, калі мы хацім, каб больш людзей ваявала у ВСУ супраць расійскага войска, ну тады у нас ёсць што сказаць, да, што вы па міжнароднаму праву не тэрарысты, вы афіцыйна змагаецесь за незалежнасць сваёй дзяржавы, якая акупавана, каланізавана, праз сотні год вынішчалася мова і культура, і вы маеце гэта права. Ці вы тэрарысты, да, якія вы нападаеце на законна выбраную ўладу? Гэта таксама, ну, важны водараздзел. Нават калі не атрымаецца, я лічу, што гэта той напрамак, у якім, можа быць, ёсць сэнс паспрабаваць. Вялікі дзякуй. Дзякуй вялікі, спадар Міхаіл, і слова перадаецца спадару Паўлу Мар'еўскаму. Вітаю, сябры. Я хацеў падтрымаць Александра Науковича Лахвіча, які зараз знаходзіцца ва Ўкраіне і адстойвае незалежнасць Украіны. Сур'ёзнае пытанне, і калі мы раней з Александром абмяркоўвалі гэты законопроект, які ён падрыхтаваў, у мяне былі сумневы, бо у мировой юрыспрудэнцыі няма такога прыклада і такога тэрміна, як гібридная акупацыя. Але калісьці не было такога і як генацыд, такога пытання, як генацыд. Таму штосьці прыходзіцца рабіць упершыню, і калі мы будзем першыя, то нам за это будзе павага. Наконт таго яшчэ хацеў сказаць, што не так даўно Медведзеў казаў пра тое, што трэба ўключаць у состав Расіі нейкія суседнія краіны, і не за гарамі будзе паўнамасштабная акупацыя Беларусі. І таму тое, што робіць Александр Наўковіч, мне ён больш знакомы як Лахвіч, я цалкам падтрымліваю і лічу гэта такім сур'ёзным накірункам і прашу усіх сяброў Каардынацыйнай рады падтрымаць яго законопроект. Дзякуй. Дзякуй, спадар Павел. Я б хацела таксама адкаментаваць, трымала руку. Я думаю, што ў Каардынацыйнай радзе не будзе людзей, якія скажуць, што Беларусь не знаходзіцца пад, стаўце патрэбнае слова, Расіі, акупацыі, каланізацыі, інтэрвенцыі, уплывам, каму што падабаецца, так. Гэтыя дэбаты пачаліся яшчэ 2 гады таму. Як гэта называць? Менавіта таму, што тая форма вось гібрыднай акупацыі, якую, мне падаецца, яшчэ ад пачатку вайны пачалі публічныя людзі выкарыстоўваць у медыа, што гэтая форма не зафіксаваная нідзе юрыдычна на сённяшні дзень. І у пэўны момант я тут хачу звярнуць вашу увагу на тое, што кажа спадар Михаил Кірылюк. Менавіта эксперты, тыя людзі, якія з'яўляюцца экспертамі Еўрапейскага звязу, амерыканскіх інстытутаў, беларускія эксперты, якія ўваходзяць у гэтыя колы і да якіх прыслухоўваюцца, прыйшлі да вось гэтага слова «каланізацыя». Мне тут было б на гэтым моманце цікава паглядзець і параўнаць ваш, ну вось, узяць два тэрміны: каланізацыя, гібрыдная акупацыя, які вы прапаноўваеце. Ці гэта раптам не будзе тое самае, ці мы як бы не пераназавем існуючы тэрмін, так? А калі не, то я падтрымаю як бы новую тэрміналогію, так, калі гэта варта таго. Пытанне, якое заўсёды яшчэ ўзнікала ў гэтых дыскусіях, гэта калі мы прызнаем Беларусь пад акупацыяй, ці мы такім чынам не пазбавім Лукашэнка адказнасці? Ці калі прыйдзе час суда, не будзе за ўсё, што рабіў, ну, то бок ці не дадзім мы яму магчымасць сказаць: «А я быў пад акупацыяй, я нічога не вырашаў і я ні ў чым не вінны». Вось гэта заўсёды было пытанне. І, ну, як бы я не ўпэўненая, што мы маем на гэта адказ, але, калі ласка, таксама звярніце на гэта ўвагу. Спадар Юрый Гапарэвіч, перадаю мікрафон, калі ласка. Дзякуй вялікі. Насамрэч хацеў бы пачаць з тэрміналогіі. Калі мы называем это законопроектам, то ён мусіць мець адпаведныя характарыстыкі, якія ўласцівыя законопроектам, ну і пэўную працэдуру падрыхтоўкі, праходжання узгадненняў і прыняцця. Тут маецца на ўвазе таксама, я бачу вялікую патрэбу і дадатковай экспертызы. Але ну, нават першыя крокі тут яшчэ варта будзе зрабіць. Таму той дакумент, які мы маем на разглядзе, хутчэй адносіцца да катэгорыі заявы. І, ну, калі аўтары пагаджаюцца, ў такім выглядзе можа на сёння існаваць. І трошкі па змесце і па магчымых наступствах. Вот уже это пытанне прагучала, але, конечно, хотелось бы больш дакладна даведацца, якія могуць быць наступствы ад прыняцця падобнай заявы. У сённяшнім часе, скажем, калі это будзе рашэнне Каардынацыйнай рады, і у перспектыве наступны перыяд, я так разглядаю, правядзення мірных перамоў па Украіне і наступны яшчэ перыяд у перспектыве змены ўлады ў Беларусі. І што тычыцца перыяда правядзення перамоў па Украіне, ну, на сёння не выглядае, што ёсць нейкі адназначны сцэнар гэтых перамоваў і як будуць выглядаць пазіцыі бакоў. І мне падаецца, што в сітуацыі, калі будзе міжнароднае прызнанне Беларусі як акупаванай тэрыторыі і перамовы будуць праходзіць пры моцнай пазіцыі Расіі, а такі сцэнар выключаць нельга, гэта значыць, што пра лёс тэрыторыі, на якой знаходіцца Рэспубліка Беларусь, будзе клапаціцца ці адказваць той, хто там ажыццяўляе эфектыўнае кіраўніцтва і прадстаўляць інтарэсы гэтай тэрыторыі. Ну, у дадзенай сітуацыі мы прыняццём падобнага рашэння даем права прадстаўляць інтарэсы Расійскай Федэрацыі як той краіне, якая ажыццявіла акупацыю тэрыторыі Беларусі. Ну, можа быць, я тут памыляюся, і аўтары мяне паправяць. Дзякую. Дзякуй вялікі. Спадар Александр, мабыць, вы хацелі падрэагаваць ужо, і мы далей бы перайшлі да наступных пытанняў. Мне адказаць на пытанне? Да, дзякую. Я просто вы пытанне за пытаннем і, ну, так, у Куся пытанняў не было, у Клочко, Маєвського таксама дзякую за падтрымку, хлопцы. Так, наконт вашага пытання, що можа Лукашенко пазбегнуць адказнасці, нет, менавіта ў сваім праекце, назовем праект, я падкрэсліваю, што гэта прадстаўнік акупацыйнай адміністрацыі, стаўленнік Кремля, ну, калі на то пайшло. І ён робіць усё дзеля таго, каб вынішчыць усё беларускае. І за гэта ён панясе адказнасць. Я думаю, адказаў коротенько. Наконт наступстваў у той ці іншы бок, ну, спадарства, тут трэба, зразумела, што несці нейкія рызыкі, усё прадугледзець немагчыма. Я шчыра, калі пісаў гэты праект, я веру ў лепшую будучыню. Тобто, можа быць, амерыканцы не пагадзяцца з такім тэрмінам, тому што мае месца быць, і іх краіна сябе паводзіла па дачыненню іншых краінаў. Але я не прадстаўляю тут цікавасць Амерыкі, я прадстаўляю тут зацікаўленасць беларусаў. Вось. І насамрэч ужо прагучала, што некалькі год мы тупчемся на месцы і не можам неяк гэта назваць. Так давайте пачнем хаця бы вось з гэтага галасавання, ці цікава гэта, і будзем працаваць разам. У мяне ёсць міжнародныя спецыялісты, у мяне ёсць юрысты, адукаваныя ў Беларусі, каманда, якая мне дапамагае. Ось. І калі я пабачу, што Каардынацыйнай радзе цікава разгледзець інтэрвенцыю Расіі ў Беларусі і новую форму гібриднай акупацыі, я скіну і рэзалюцыю, і будзем весці працу. Дарэчы, хто захоча, можа дапамагаць. Я ведаю, што у Каардынацыйнай радзе ствараюцца працоўныя групы. Дзякуй вялікі. Ліза, цябе ўжо другі раз. Было бы какой-то экзотичный. Так, але ў мяне кароткая прапанова, проста нават адказваць не трэба. Я ўжо, дарэчы, Андрэя Егорова гучыў, што можа, нехта ведае, можа, ўжо ёсць нейкія акадэмічныя групы, якія даследуюць гэта, можа, ўжо ёсць нейкія нават напісаныя даследаванні наконт гэтых тэрмінаў увогуле і наконт сітуацыі. Я разумею, што як бы сітуацыя даволі новая як бы у гісторыі. Вось. Таму што так можна зрабіць такое там гучную палітычную заяву, але, як я і казала, пакуль не вельмі зразумела, які сэнс, таму што мы не разумеем пакуль наступстваў, мы іх нават не прааналізавалі. Дзякуй, Ну, я Леонид. скажу, я ўсё ж таки за тое, каб пачаць. Ёсць там праца, не мае працы, гэта, ну, не сведчыць аб тым, каб я просто, ну, типа, ну, ладно, давайте пачакаем кагосьці, альбо пашукаем, хто за нас гэта зробіць. Я канкрэтна прапаную, што я можу гэтым займацца. У вас ёсць выбар, за ці супраць. Ну, я гэта пакуль бачу так. А наконт наступстваў пабачым. Я думаю, што сусветнае суспільства адрэагуе абавязкова. Ну, ўсё ж таку гэта новы тэрмін. Дзякуй вялікі, спадар Александр Кнырович, вам слова. Дзень добры. Ну, па-першае, падтрымаю спадара Егорова ў тым сэнсе, што ўсё ж такі пытанне нейкіх фармулёвак, гэта пытанне экспертнае. Мне вельмі падабаўся артыкул на гэту тэму, Екатерина Дайкала і Артём Шрайман, яны Ну, пісалі на нейкіх падставах, што не можа быць сённяшняе становішча апісанае як акупацыя. То бок мне здаецца, што гэта ўсё ж такі экспертная сфера. Гэта першае, а другое, ну, я сёння вось не весь вечар, але вось астатнія паўгадзіны чую, і ўсё жадаў, баяўся пачуць тое, што трэба зняць адказнасць беларускага грамадства за тое, што адбылося. І адзін раз я, на жаль, гэта пачуў. Я пачуў у такіх цэлях прыняцця гэтага дакумента тое, каб Беларусь не апынулася ў стане краіны, якая выплочвае рэпарацыі ў краіне. Мне здаецца, гэта вельмі шкодная прапанова, таму што, канешне, Лукашенко вораг. Але калі мы себе запытаем, якая частка краіны, якая частка грамадства падтрымлівала вось такія вельмі цесныя суадносіны з Расіяй у сярэдзіне, ў канцы 90-х, мы шчыра адкажам, што гэта была большая частка грамадства. І калі мы сёння запытаем, якая частка грамадства падтрымлівае расійскі бок у агрэсіі супраць Украіны, то суадносіны падтрымкі Расіі і Украіны будуць 3 к 1. То бок беларускае грамадства зараз унутры краіны, яно хворае. І для таго, каб яно апынулася ў стане здаровай нацыі, патрэбна, каб яно прайшло і праз прызнанне ўдзелу ў акупацыі, менавіта суб'ект як краіна, краіна Беларусь удзельнічае в акупацыі. Это першае. І праз прызнанне асабістай как бы адказнасці за падтрымку удзела Расіі ну, в акупацыі, не в акупацыі, а в агрэсіі супраць Украіны. І калі не будзе гэтага працэсу, то, ну, мы выйдзем на яшчэ одно кола праз некалькі гадоў. Таму вось я бы прапанаваў пазбегаць гэтай аргументацыі, што мы павінны зняць адказнасць з беларускага грамадства вось такім чынам, прызнаючы расійскую акупацыю Беларусі. Дзякую. Дзякуй вялікі. Я Давайте магчыма я тады сразу буду адказваць, каб не забыцца, да? Глядзіце, у маім праекце нават тут у сціслай форме я агучваў пункты, і ёсць адзін з пунктаў вось: судовы пераслед на міжнародным узроўні, хто датычны да інтэрвенцыі, хто спрыяў інтэрвенцыі, хто падтрымліваў краіну агрэсара, павінен адказаць за зламаны лёс мільёнаў. Тобто зразумела, што не толькі мы, але і мы ў тым ліку будзем пасля перамогі Украіны разбіраць пытанне Беларусі. Я не здымаю адказнасць з тых, хто дапамагаў Расіі. Калектыўна, калі ўжо на то пайшло, то вінны ўсе беларусы, нават тыя, якія ўвогуле не галасавалі за Лукашенко ні разу. А чаму? Таму што калі ў 94 годзе мы калектыўна зрабілі гэтую памылку, то ў 96 годзе і так далей просто не хапіла моцы яе выправіць. А гэта з-за чаго? З-за таго, што большая колькасць усё задавальняла. І вось тут сваім законапраектам я хочу паказаць, якія наступствы мы ўжо маем з адной памылкі 94 -го года. Каб такое не паўтаралася, то давайте супынем вось гэтай тэрміналогіі, што можа адбыцца у будучыні. Я разумею, гісторыя, яна зменіцца, але яна і цыклічна. Дзякуй. Дзякуй вялікі вам. Тут у чаце Ліза Пракопчык, якая адстойвае таксама правы моладзі, намякае, што, па-першае, шмат хто з нас не нарадзіўся яшчэ ў 94-м, а па-другое, тое, што тое грамадства, якое збольшага падтрымлівае на сённяшні момант статыстычна Расею і дзеянні Лукашэнкі, магчыма, не дажыве да рэпарацый, а сплочваць гэта ўсё патрэбна будзе акурат моладзі. Таму тут нагадваем, што Гэта злучная заўвага, я тое і маў на ўвазе, што ёсць людзі, якія ўвогуле не ведаюць там, ну, не ведаюць, а да, нарадзіліся пасля таго, як Лукашенко ўжо узурпіраваў уладу. Ну, ось, і калектыўна ўсё ж таку мы ўсе вінны. Вінныя бацькі, якія прагаласавалі, там не падтрымалі і так далее, што не цікавіліся палітыкай. Вось зараз будзем ужо цікавіцца. Але ўсё ж таку саму выснову вось наконт пытання Беларусі пасля перамогі Украіны будзем вырашаць усе разам, і мы ў тым ліку будзем казаць свае словы. І я ўпэўнены, што і тая ж Ліза выкажацца абавязкова наконт моладзі. Ну, я думаю, што мы падтрымаем. Паглядзім, гэта будзе яшчэ пасля перамогі. Як вам агулам ідэя перад тым, як прымаць заяву, склікаць экспертнае кола і паслухаць экспертаў? Ведаеце, ўжо людзі працуюць, ўжо, буду шчыры, гэты дакумент ужо пераведзены на некалькі моваў, і ён гуляе па Еўропе. Вось ёсць зацікаўленасць праектам, таму калі мы будзем далей туптацца на месцы, ну блин, просто гэта гублянне часу. Я не супраць экспертаў, але гэта ўсё будзе ўпірацца ў час. Я сёння ўсё ж таки хацеў бы, каб заўтра ці калі там у бліжэйшы час прайшло галасаванне, я пабачыў зацікаўленасць каардынацыйнай радзе і зразумеў, што мне з вами у адным шляху. Вось. Калі гэта будзе адыходзіць на некаторы час, у мяне няма часу, ну, забаўляцца. Неяк так. Вельмі шкада, што вы не далучылі нас да працы на этапе распрацоўкі, і калі гэтыя экспертныя дэбаты адбываліся і ставіліся нас перад досыць ультыматыўным фактам на не вельмі добра падрыхтаваным дакуменце, які створаны граматычна няправільна, шантажуеце нас галасаваннем за адзін дзень, і што гэта паўплывае на ваша ўражанне пра тое, як мы насамрэч ставімся да Расіі, хаця гэта могуць быць проста ўражанні пра дакумент, які не вельмі добра складзены. Дзякуй вялікі, спадар Міхаіл Кірылюк. Ну, мне падабаецца, што у нас такое сутнасці абмеркаванне пайшло. Вось хацеў бы коротко адрэагаваць на заяву паважанага гаспадара Александра Кныровича пра тое, што ў 3 разы больш за Расію беларусаў, чым за Украіну. Мне здаецца, часткова вы правы у тым, што ёсць значная частка грамадства Беларусі, якая падтрымлівае расійскую агрэсію, і гэта наша беда. Але я бачу іншую сацыялогію, што толькі 3% беларусаў згодны прымаць удзел у вайне. І мне здаецца, што самая лепшая сацыялогія зараз гэта фактычны удзел сваімі дзеяннямі, да, бо мы, калі б сапраўды 2/3 ці 3/4 беларусаў былі гатовы ісці ваяваць за Расію, ну, мы бачылі б гэтых добраахвотнікаў. Мы іх не бачым столькі. Мы бачым, што ёсць некалькі соцень ці некалькі тысяч беларусаў, якія воююць за Украіну, але не бачым, каб прапаганда Расіі или Беларусі педаліравала там десяткі тысяч добраахвотнікаў з Беларусі, якія ваююць за рускі Донбас і там беларускі край трыедзінага народа. Мне здаецца, у іх няма ні адной прычыны гэтага хаваць. Таму мне здаецца, што гэтая сацыялогія, яна ўсё ж такі не такая змрочная. Ну і наконт адказнасці Александра Лукашенко у выніку прызнанні там Беларусі часткова акупаванай, ну, ўсё ж такі такія прыклады ёсць. Мне здаецца, што адказнасць кіраўніка акупаванай адміністрацыі, она мае месца, да, і праз банальны беларускі крымінальны кодэкс, праз тое, што падпарадкаванне заведама крымінальнаму загаду не вызваляе ад адказнасці, ну, спроба выйсці з адказнасці, она пераадольваецца. Вось, таму я падтрымліваю прапанову аб нейкім такім больш грунтоўным экспертным шырокім абмеркаванні. Я думаю, што ў выніку павінна нарадзіцца нешта у тым или іным выглядзе, ці то будзе каланізацыя, ці акупацыя, але любы дакумент, які будзе падкрэсліваць вымушаны характар удзела Беларусі ў вайне і залежнасць Беларусі у гэтай сітуацыі, мне здаецца карысным, ну, хаця б таму, што, напрыклад, можна будзе абгрунтоўваць неабходнасць, чаго мы просім, напрыклад, прыняцце нейкіх мер не ў адносіны толькі да беларускіх асобаў, але ў датычынні расійскіх асобаў, якія таксама несуць адказнасць за тое, што адбываецца зараз у Беларусі. Дзякуй. Дзякуй вялікі, спадар Александр Клачко. Я бы хотел задать Александру Науковичу такое пытанне. Александр, ты мне падкажы, калі ласка, якое пытанне ты сёння плануеш вынесці на галасаванне? Каб проста мы разумелі, аб чым зараз размова ідзе. Мікрафон выключаны. Да, дзякуй. Два пытанні. Ці зараз ініцыяваць галасаванне ў рамках Каардынацыйнай рады па пытанні прызнання інтэрвенцыі Расіі ў Беларусь? Гэта першае. Другое, ініцыяваць галасаванне ў рамках Каардынацыйнай рады па пытаннях прызнання новай формы гібрыднай акупацыі. То бок без дакументаў, проста апытанка такая, так, па двух пытаннях? Так, і да, я пачуў людзей, што трэба больш экспертныя імёны. Ну, да, я не юрыст, таму вось гэтую апытанка яна даст, ну, як мінімум мне, маёй камандзе, рух наперад, зацікаўленасць Каардынацыйнай рады, і ці мы працуем разам. Вось, калі у вас ёсць прапановы якіх-небудзь таксама працоўных груп, экспертаў, ну, вось, конечно, да, я не супраць. Зразумела, дзякуй вялікі. Ці хтосьці яшчэ хоча штосьці дадаць? Тады наколькі Можна я? Я больш да вас, я дзесьці, напэўна, вас раззлаваў сваімі ультыматумамі. Я хочу, ну, патлумачыць, просто часу не мае, гэта першае. Па-другое, я не юрыст. Каб я быў юрыст, да, міжнароднік, я б тады распрацаваў бы і больш была даказальная база. Па-трэцяе, я як звычайны чалавек, беларус, вось мне цікава, чаму гэта стаіць на месцы ўжо столькі год. Насамрэч, вось чаму. Ось, таму вось я і спяшаюсь. Я скажу, вось мне, каб зрабіць першы крок, мне трэба вось падтрымка Каардынацыйнай рады, абапірацца на гэта. Таму што калі ідзеш у міжнародныя інстытуты, калі цябе не падтрымліваюць беларусы, што мы акупаваны, ці мы ці Расія інтэрвент Беларусі, то як можна туды ўвогуле ісці? Я думаў, што вось як будучы парламент, Каардынацыйная рада, гэта і ёсць штось беларускае, дзе мы маем права прымаць законы. У мяне ўсё. Я тут патлумачуся таксама, чаму так зарэагавала. Усе дакументы, якія мы прымаем, гэта нашы такія крокі, за якімі яшчэ стаіць таксама вялікая праца, тое, што вы агучваеце, што каб кудысьці ісці, з кімсьці пра штосьці размаўляць, патрэбна нейкая база і падтрымка. Але тыя, з кім мы размаўляем, не толькі базуюць сваё меркаванне на тым, што заявіла Каардынацыйная рада, і, шчыра кажучы, для большасці з іх мы рэдка проста словамі Каардынацыйная рада штосьці з сябе ўяўляем. Так, то бок, нашмат больш гэтыя людзі будуць прыслухоўвацца міжнароднага ўзроўню экспертаў, прафесуру і тых экспертаў, якія наўпростава кансультуюць урады. Так? І яны гэтым пытаннем таксама займаліся, і мала таго, сярод іх ёсць беларусы. Што, для нас вялікае шчасце, што, столькі беларускіх дактароў навук існуе ў свеце. На жаль, яны вымушаныя былі выехаць з Беларусі, каб працягваць сваю адукацыю за мяжой, але, на шчасце, у іх склаліся кар'еры за мяжой, і яны маюць часта вялікі ўплыў. І вось гэтыя людзі будуюць свае кансультацыі на базе юрыдычных ведаў, навуковых ведаў, на базе экспертных дыскусій і ўсяго таго, што адбываецца. Мы можам мець з імі кантакт, мы можам ініцыяваць такія дыскусіі, мы можам да іх прыслухоўвацца, а можам і не прыслухоўвацца. Стратэгія, дзе мы прымаем новую фармулёўку сваёй палітычнай волі, яна таксама існуе. Гэта не, ну, то бок гэта не нейкая абсурдная сітуацыя, гэта таксама магчыма тое, што вы прапаноўваеце. І пытанне тут ужо проста якасці самога дакумента, таму што на сённяшні момант ён такім не ўяўляецца, але мы ўжо даведаліся, што мы зараз не галасуем па дакуменце, а галасуем па двух пытаннях проста, і гэта окей. Гэта вы выканалі ўсе фармальныя моманты, ёсць 6 чалавек, якія вас падтрымалі, вы прадставілі свае пытанні на Каардынацыйнай радзе. Усе фармальныя пытанні, каб выставіць сёння на галасаванне гэтыя два пытанні, выкананыя. Калі вы на гэтым настойваеце, сакратарыят сёння паставіць гэтае пытанне на галасаванне. Калі мы пагаджаемся, што перад гэтым нам патрэбны яшчэ экспертныя нейкія кансультацыі, пра што сёння шмат разоў прагучала, калі вы на гэта згодныя, гэта як бы ваше права і ваше права нам адмовіць у гэтым. Вось. Дзякуй. Дзякуй. Ну, я ўсё ж таку хацеў бы, каб выставілі на галасаванне дзеля будучай працы далей. Вось, і абавязкова вас запрашу у сваю групу, ну, працоўную, да, экспертаў. Ось. Может, хто-небудзь з Каардынацыйнай рады хоча далучыцца. Але я кажу, для мяне на сённяшні дзень вельмі важна просто зразумець, ці зацікаўлены гэтым праектам. Калі, ну, давайте пофантазируем, сёння пачынаем галасаваць, не набіраем галасы, то аб чым можна размаўляць? А калі набіраем, то я так разумею, што нам у адным шляху, тым больш, што праца зроблена, нейкія факты, доводы я ўсё ж таку падводжу. Ну, а там ужо зрабіць якасны законапраект, я думаю, што гэта наша агульная справа. Дзякуй вялікі. Спадар Владимир Остапенко, я вельмі спадзявалася вас. Дзякую. Я, па-першае, з вялікім задавальненнем паслухаў нашу дыскусію. На мой погляд, это вельмі добры шлях. Вось так грунтоўна падыходзіць да ўсіх пытанняў, якія перад намі стаяць. Па-другое, я хацеў бы шчыра падзякаваць Александру і той групе, якая за ім стаіць, за тую працу, якую яны зрабілі. Таму што, ну, тут можна шмат абмяркоўваць, разважаць пра тое, як это патрэбна, як это ўспрымаецца, можна это, не можна. Тое, чым мы плануем займацца, называецца ў свеце прагрэсіўнае развіццё міжнароднага права. І яно ідзе ўжо апошнія там 50-70 гадоў, і, як вы ведаеце, на чале этого працэса стаіць адмысловая камісія міжнароднага права, якая сусветных экспертаў складаецца і прапановвае чалавецтву там праекты міжнародных канвенцый, у тым ліку па генацыду, это іх праца была, да? Згодзен са Стасій, што, можа, з ультыматумамі тут не трэба размаўляць і падыходзіць да такого пытання. А прапанова моя такая, каб мець вынік усё этого абмеркавання, давайте паспрабуем вырашыць пытанне аб стварэнні працоўнай групы Каардынацыйнай рады, якая могла бы фармальна быць створана, далучыць да сваёй працы адпаведных экспертаў з удзелам, відавочна, Александра і усіх тых актывістаў, якія за ім стаяць. На мой погляд, это не павінна быць ініцыятыва такой прыватнай групы, да? Давайте бюрократычна, інституцыянальна подойдем до этого пытання. І, на мой погляд, калі мы станоўча прымаем рашэнне, а я готов за такое решение голосовать, это і будзе адказ Александру на яго пытанне, патрэбна гэта ці не. Таму, калі мы створым такую групу ў Каардынацыйнай радзе, калі да этой групы далучыцца там, не ведаю, офіс Ціханоўскай, аб'яднаны пераходны кабінет, іншыя дэмакратычныя структуры, таму выніку будзе праца калектыўная там беларускага дэмакратычнага руху. І она от этого не стане слабейшей. І яе прэзентацыя можа быць больш мацнейшай. Таму я заахвочваю працягваць эту працу, ну, і пайсці праз вось стварэнне адмысловай групы, каб Александр не казаў, што ён да сваёй групы нас готов далучыць. Да? Давайте перевернем песочный гадзіннік і пачнем адлік з нуля в рамках Каардынацыйнай рады. Часу няма, я згодзен. І нам трэба спяшацца. Так што вось моя прапанова, я спадзяюся, што Александр можа яе падтрымаць: стварыць адмысловую працоўную групу Каардынацыйнай рады для далейшай прапрацоўкі этого пытання. Дзякуй. Дзякуй за обратную сувязь абгрунтоўную, я вас пачуў, але глядзіце, вы запрапануеце людзям падтрымаць працоўную групу, а ці ёсць заклапочаныя людзі, якія хочуць туды пайсці? Узгадалі і пераходны кабінет і так далей. Ось ці ёсць гэтыя людзі, дзе яны былі раней? Я не хочу зараз цягнуць коўдру на сябе, згодны, моя група адпрацавала, гэта не з Каардынацыйнай рады, але калі ёсць людзі, якія хочуць, калі ласка, далучайцеся. Ось проект на 16 старонках я скідал, скарачоны я скідал, прэзентацыю зрабіў. Я хотел бы ўсё ж таку, каб мы прагаласавалі. Паглядзелі, хто за, хто супраць, і на гэтых высновах ужо мы можам ствараць групу з КР. Калі будуць, ну, зноўку, зразумейце мяне, праведзена вялікая праца, ось, а я зноў буду зараз чакаць, ці захацім мы гэта, ці не захацім. Вы правильно сказали, часу няма. Дзякую, спадар Владимир. Ну, у якасці кароткай рэплікі я скажу гаспадару Александру, што пытанне акупацыі, гібриднай акупацыі ўздымалася на розных палітычных гутарках. Я был сведкам таго, да, можна сказаць, і вёў такія гутаркі яшчэ ў 21, 22 годзе, да пачатку агрэсіі супраць краіны. І не скажу, што яго вельмі цёпла ўспрыняла мировая супольнасць, але над гэтым пытаннем працавалі і юрысты-міжнароднікі, і адпаведныя спецыялісты. А я кажу пра тое, што стварэнне групы — это тая інстытуцыянальная база, на якой яны могуць з'явіцца, могуць не з'явіцца. Да? Но мне здаецца, што калі такая працоўная група будзе, то яны хутчэй з'явяцца, чым не з'явяцца. Дзякую. Так, а калі не будзе, вы даеце гарантыю, што ёсць людзі, якія Не, зараз? Ну, мы, бачыце, мы размаўляем пра палітычнае рашэнне, да, не юрыдычнае, а палітычнае рашэнне. Ну, мы размаўляем каардынацыйнай радзе, да, і вы ставіце дакладна пытанне, ці падтрымлівае каардынацыйная рада такі падыход, распрацоўку этого канцэпта. Каардынацыйная рада вам кажа: «Так, падтрымлівае, ствараем працоўную групу». Калі скажа: «Не, не падтрымліваем», ну, тады не ствараем працоўную групу, тады ніхто вам не перашкаджае ісці далей сваім шляхам. Но мне здаецца, што вось прапанаваны шлях праз каардынацыйную раду будзе больш ну, грунтоўным, больш аўтарытэтным, калі хаце. І мае больш шансаў аб'яднаць усіх зацікаўленых вокруг этого пытання. Дзякуй вялікі. Шаноўнае спадарства, для стварэння працоўнай групы ў Каардынацыйнай радзе не патрэбнае галасаванне. Патрэбна мінімум тры чалавекі. Спадар Александр, спадар Владимир, калі я зараз да вас далучаюся, у нас тры чалавекі і працоўная група створана. Все згодны? Віншую. Дзякуй. Працоўная Так, група калі ласка. па падрыхтоўцы заявы па усталяванні гібриднай форме акупацыі, інтэрвенцыі Расіі ў Беларусь створаны. Дзякуй. Спадар Александр. Ну, я далучаюся да вашай групы, таму што я падтрымліваю гэту прапанову з самага пачатку, калі Саня яе прапанаваў. Дзякую. Дзякуй. Тады я Да, прабачце. Тады прапаную працягнуць дыскусію ў рамах працоўнай групы, а спасылку на далучэнне дадаць у канал Каардынацыйнай рады, і калі я б хацела таксама там пабачыць спадара Михаила Кіруляка і таксама запрапанаваць усім, хто мае юрыдычную адукацыю, першую чаргу далучыцца да гэтай групы, а таксама ўсіх проста зацікаўленых, і пасля выстаўляць на галасаванне ўжо прыняты групай дакумент, давайце, каб гэта ўжо, ну, проста прафесійна было. Але агулам я хачу падкрэсліць, наколькі гэта важная тэма і наколькі ўдзячная вам, спадар Александр, што вы гэта ініцыявалі і падштурхнулі нас, таму што мы ў гэтых лагістычных, юрыдычных момантах часам, ну, розныя ёсць экспертныя погляды, розныя меркаванні, экспертныя групы. Ну і часам патрэбны такі стуршок для таго, каб працягваць і давесці справу да канца. Я спадзяюся, што ў бліжэйшым часе гэта станецца. Дзякую. Добра, тады таксама некалькі словаў. Працоўная група, тады скажыце мне, які час яна будзе фармавацца. Прабачце, я насамрэч чаму вам пісаў тады асабіста, у мяне часу не мае, праз некалькі дзён я уезжаю на фронт, і гэта будзе, я не ведаю наколькі. Мне вельмі важна, каб галасаванне прайшло на гэтым тыдні. Калі фарміравацца група будзе больш за тыдзень, то я не паспею. Тым больш, калі ёсць у гэтай новай, ну, у новых людзей да гэтай групы, што запрапанаваць, то гэта круто. Калі не мае запрапанаваць, што, але мы просто хотим паўдзельнічаць, гаспадарства, мы цягнем час. Звярніце на гэта ўвагу. Пачуйце мяне яшчэ раз. Я не супраць агульнай працы. Мэта ў нас адна — Беларусь перадусім. Але я зараз не пачуў таго, што я хацеў. Я хочу, каб вынеслі на галасаванне, ці ёсць інтэрвенцыя, ці мы вартыя. Рабіць новыя тэрміны. Калі мы не вартыя, калі мы не згодныя, то для мяне ўсё зразумела. Ось. Усё ж таку хацеў бы, каб было галасаванне. Далей працуем ва ўсіх накірунках, ад мяне любая дапамога, колькі ёсць сіл. Дзякуй. Пазіцыя зразумела, тады выстаўляем на галасаванне сёння два пытання. Група ўжо сфармаваная, не патрэбны тыдзень на фармаванне. Проста ўжо могуць да нас далучацца людзі, як толькі мы запусцім спасылку на далучэнне да чаціку. Это так выглядае. І проста ўжо ў працуючую групу, якая ўжо пачала працу пару хвілін як, могуць далучацца людзі. Окей. Добра, тады ў нас такі вынік, што мы выносім два пытанні тэрміналагічныя на галасаванне Каардынацыйнай рады і адначасова пачынае працу сваю група, але мы не галасуем за дакументы сёння. Мы галасуем толькі за тэрміналагічнае пытанне. Дзякуй вялікі за гэтую жывую дыскусію. Дзякуй, спадар Александр, што такую жывую тэму нам прынеслі, вельмі важную і з вялікай перспектывай. Нам трэба зараз прааналізаваць, вось як сёння слушна адзначалі, уплыў сёння, уплыў у пакаёвых перамовах і ўплыў у новай Беларусі гэтых працэсаў. Я спадзяюся, што мы далучым экспертаў і з па-за Каардынацыйнай рады да гэтай працы. Магчыма, вы падзеліцеся з намі таксама і вашымі экспертамі, калі хтосьці з іх публічна і гатовы прыйсці і паразмаўляць. І дзякую усім за гэтую плённую дыскусію. Да сустрэчы праз тыдзень. Жыве Беларусь і слава Украіне!